Кніга прарока Езекіэля, раздзел 44. «І завёў мяне да знешняй часткі свяцілішча, скіраванай на ўсход, і была яна замкнутай. І сказаў мне Господ: брама гэтая хай будзе замкнутая, хай не адчыняецца, і ніводзін чалавек хай не пройдзе ёю, бо Господ, Бог Ізраэля, увайшоў праз яе, і хай будзе яна замкнутая. Валадар, паколькі ён валадар, можа ў ёй сядзець, каб спажываць хлеб на віду Господа. Уваходзіць павінен ён праз прысынкі пры браме і той самай дарогай выходзіць. І завёў мяне ў напрамку паўночнай брамы да пярэдняга боку дома, і я глянуў, і вось слава Господа напоўніла дом Господа, і я ўпаў на твар мой. І сказаў мне Господ: сын чалавечы, схілі сэрца сваё, і глядзі вачамі сваімі, і слухай вушамі сваімі ўсё, што я табе скажу адносна ўсіх пастаноў дома Господа і адносна ўсіх законаў яго. Схілі сэрца сваё на ўваход у храм і ўсе выхады свяцілішча, і скажы бунтаўнічаму адносна мяне дому Ізраэля: вось што кажа Господ Бог: хопіць ужо ўсіх вашых агіднасцей, дом Ізраэля, бо вы ўвялі чужынцаў неабрэзаных сэрцам і неабрэзаных на целе, каб былі яны ў святыні маёй, і апаганьвалі дом мой, калі ў ахвяры вы ўскладалі хлеб мой, тлушч і кроў. І ўсімі агіднасцямі сваімі вы парушылі мой запавет, і не споўнілі службу пры свяцілішчах маіх, паставілі іх служыць мне ў маім свяцілішчы. Дзеля таго вось што кажа Господ Бог: ніводзін чужынец, неабрэзаны сэрцам і неабрэзаны на целе, не зможа ўваходзіць у маю святыню. Ніводзін чужынец, які жыве сярод ізраільцаў. Але левіты, якія далёка адыдуць ад мяне ў памылцы сыноў Ізраэля, якія пайшлі ад мяне за ідаламі сваімі, панясуць кару за сваю правіннасць. І яны будуць служыць у маім свяцілішчы як вартаўнікі пры брамах дома і як паслугачы дома. Яны будуць забіваць ахвяры на цэласпаленні і ахвяры для людзей, ды будуць стаяць перад імі як паслугачы іх. За тое, што яны служылі ім перад іх ідаламі і сталі для дому Ізраэля перашкодай з-за граху, таму падняў я руку сваю супраць іх, кажа Господ Бог. Мусяць яны адпакутаваць за сваю правіннасць. І не будуць яны набліжацца да мяне, каб мне служыць як святары, і не будуць дакранацца да ўсіх святых рэчаў маіх, да найсвяцейшага, але будуць несці сваю ганьбу і пакутаваць за свае агіднасці, якіх дапусціліся. І я прызначаю іх да спаўнення ўсякай службы пры доме і да ўсяго, што трэба будзе зрабіць у ім. А святары левіты, сыны Садока, якія захавалі службу пры маім свяцілішчы, калі ізраільцы адышлі ад мяне, яны будуць набліжацца да мяне, каб служыць мне і стаяць на віду маім, каб ахвяроўваць мне тлушч і кроў, кажа Господ Бог. Яны маюць уваходзіць у святыню маю, і яны маюць набліжацца да стала майго, каб служыць мне і пільнаваць службу маю. І калі ўвойдуць яны ў браму ўнутранага панадворка, яны апрануць ільняныя шаты, і хай не апранаюць на сябе нічога з воўны, калі спаўняюць службу пры брамах унутранага панадворка і ў доме. Ільняныя павязкі хай будуць на іх галовах, і ільняныя порткі хай будуць на клубах іх, і не павінны яны падпярэзвацца, каб не пацець. І калі будуць выходзіць на знешні панадворак да людзей, то павінны зняць з сябе сваё адзенне, у якім спаўнялі службу, і пакласці яго ў пакоях святых, і апрануць на сябе іншыя шаты, і не асвячаць людзей у сваіх шатах. А галавы сваёй яны галіць не будуць і не будуць адпускаць доўгіх валасоў, але будуць стрыгчы валасы свае. І ніводзін святар не будзе піць віна, калі мае ўваходзіць на ўнутраны панадворак. І не будуць яны жаніцца з удовамі або пакінутымі, але толькі з дзяўчынамі з нашчадкаў дому Ізраэля, аднак могуць жаніцца і з удавой мужа святара. І маюць яны павучаць народ мой аб розніцы між тым, што святое, і тым, што не святое, а таксама аб розніцы між тым, што нячыстае, і тым, што чыстае. І калі будзе справа спрэчная, маюць яны засядаць у судзе і развязваць справы паводле законаў маіх. Маюць пільнаваць законы мае і пастановы мае ва ўсіх урачыстасцях маіх, ды святкаваць суботы мае. І не будуць набліжацца яны да трупаў, каб не апаганіцца, толькі дзеля бацькі і маці і сына і дачкі, і брата і сястры, якая мужа не мела, могуць яны занячысціцца адносна іх. І пасля яго ачышчэння хай палічаць яму яшчэ 7 дзён,
І ў дзень уваходу свайго ў свяцілішча на ўнутраны панадворак, каб служыць мне ў свяцілішчы, хай ускладзе ён ахвяру за грэх свой, кажа Господ Бог. І не будуць яны мець спадчыны, я іх спадчына, і не дасцё ім нічога ва ўласнасць у Ізраілі, бо я іх уласнасць. Будуць есці яны ахвяры з ежы, і ахвяры за грэх, і ахвяры за злачынства, і ўсё, на што ў Ізраілі пакладзена клятва, мае да іх належаць. І першыні з усяго першароднага, ды кожны дар паміж усіх вашых святых дароў мае належаць да святароў. І першыні з вашай мукі маеце даваць святару, каб дабраславенне ўсклаў ён на ваш дом. Святары не павінны есці ані падліны, ані таго, што раздзёртае дзікім зверам, ці гэта з птушак, ці з жывёлы.